Легенда пра кветку. Аўтарская праграма фларыста Анастасіі Аўдзевіч. Хвала Христу, паважаныя слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. Вось у нас ужо ў хуткім часе зельніца, самае зялёнае свята каталіцкага касцёла. І, канешне, не магу не падрыхтаваць праграму да гэтага свята. Мы ўжо шмат якіх раслін краналі вось у гэтым кантэксце, але адну неяк так абмінулі, а яна ж вельмі намі ўсімі любімая і шырока вядомая. Глядзіце, гэта чабор. Я ведаю, што часам у вёсках яго завуць чабар. Не ведаю, як правільна вось паставіць націск, мне падаецца ўсё ж такі чабор. Але дакладна ведаю, як гэта расліна гучыць на латыні. Гэта тімус. Расліна вельмі вядомая. Яна, напэўна, адна з самых такіх легендарных, і яна мае шматвекавую такую гісторыю прымянення. Да што шматвекавую? Шмат стагоддзяў ёй лікуюцца і карыстаюцца людзі. І, канешне же, не магу не агучыць тыя народныя назвы, якія мае гэтая траўка. Гэта і чабор. Ён жа чабар, так? Чабер, багародская трава, баравы перац, вераст, скнарнік, любюшка, цытрынавы душок, мухапал, фаміяннік, цубарка, цубрык, тім'ян. Гэта ўжо вядома тімус, тімон, бадыдушка і нават вось марсаліс. І калі вы спытаеце, што ж гэта за мянушкі, гэта ўсё адна і тая ж расліна, гэта чабор, і гэтыя ўсе назвы сустракаюцца толькі ў межах Беларусі. Вось так шырока яго перайменоўваюць у кожнай, напэўна, вёскі ці некай такой вобласці. А вось ботанічная назва тімус, яна ўжо так захаваная за гэтай расліны і сустракаецца ў кнігах з 1753 года. Гэта расліна была шырока вядома яшчэ са старажытнасці. Калі ўжо паглыбляцца, то, напэўна, першыя такія звесткі гэта 3-е тысячагоддзя да нашай эры. Вось нават так. То бок вельмі даўно. Ён зшынаваўся, шырока распаўсюджваўся гэты чабор. Адсюль мы, дарэчы, маем столькі мянушак, куды б ён не прыходзіў на якую новую тэрыторыю, заўжды новае імя яму дадавалі. Расліна вельмі араматычная, расліна лекавая, шырока ўжывалася ўсімі народамі. Найперш пра чабор паразмаўлялі шумеры. Ёй шырока лікаваліся і карысталі ў якасці такога антысептычнага сродку. А далей старажытныя егіпцяне. Гэта ўсё было пра муміфікацыю. Шырока карысталі чабор для муміфікацыі. Старажытная Грэцыя. Канешне, яны першыя заўважылі, напэўна, моцны водар гэтага чабора і пачалі яго карыстаць не толькі як некае пітводы леку, а менавіта сушыць і вось карыстаць як фаміян, як такой араматычны сродак. Далей гэта шырока скарысталася і часам ладан замянялі нават чаборам. Я пра гэта яшчэ буду казаць. Адсюль народная такая мянушка фаміяннік. Была вельмі такая моцная традыцыя, пра гэта шмат пісалася ў такіх гістарычных працах, пра тое, што ваяры старажытнай Грэцыі нікуды не уходзілі ні ў які баявы паход, пакуль не прынімалі ванну з алеем або вось з атварам менавіта чабора. Лічылася, што чабор ён вельмі такой заспакаяльны, і чалавек пойдзе ў бой з добрым настроем, без ніякай дэпрэсіі і гэтак далей. Вось таму шырока карысталі. Старажытны Рым таксама ведаў і быў з чаборам на тым. Рабілі такі спецыяльны напой, там быў віно, мёд дакладна, чабор, і крыху дадавалі мукі, каб гэта было такое больш густое. І вось такі напой яго шырока карысталі. Лічылася, што ён як гэта напітак, напой багоў амаль што, і вельмі быў папулярен. Пліній старэйшы ў сваіх працах дадаў нам аж 28 рэцэптаў, як лікавацца чаборам.
І вось такой старажытнасці, сівой старажытнасці, нават калі можна так казаць, мы ведаем, што чабор вельмі лекавая расліна. Ёй шырока лікуецца ўсюды, у кожнай стране, дзе яна расце. Але дзіўна тое, што апрэч там расійскай ці беларускай, ці літоўскай, латвійскай, вось нашых суседзяў краін, так гэта расліна ўключана нават у нямецкую, брытанскую, французскую, увогуле амаль што ва ўсе еўрапейскія фармакапеі. То есть усе гэтыя краіны вызначаюць, што ён сапраўды вельмі-вельмі лекавы. Чабор расклалі ўжо да атамаў малекул, вельмі дбайна исследовали яго, і што ж нам кажуць навукоўцы, што вось гэтыя лекавыя уласцівасці чабора, яны ў асноўным абумоўлены высокім атрыманнем эфірных алеяў. Там і тымол, і цытралік і так далей. А далей у расліне прысутнічаюць флаваноіды, арганічныя кіслоты, тэрпенавыя злучэнні, дубільныя рэчывы, горічі, гаркаты, шмат вітамінаў і мінералаў. Цікава то, што ёсць нават жалеза, калій і селен. І ўсё гэта толькі адна расліна. А вось калі пачытаць, ад чаго ж яна, то я наўпрост не буду давацца там паглыбляцца, вось прачытаю, ад чаго раяць прымаць усялякія гарбаты ды напоі з чаборам. Асноўныя уласцівасці. 2 кропкі. Пачынаем. Антыбактэрыяльная, супрацьзапаленне, супрацьгрыбковая, супрацьпаразітарная, паглікемічная, супраць абезбольваючае, так, ось пераскочыла ў сваім спіскі, гепапратэктарная, спазмалітычная, заспакаяльная, адхарківаючая, ветрагонная, абезбольваючая, антыаксідантная і супрацьанемічная, а таксама яшчэ імунамадулюючыя уласцівасці ў гэтай расліны. Мне падаецца, мы пералічылі ўсё, што можна палячыць у чалавека, ўсё можна палячыць толькі адной раслінкай. Але калі мы кажам пра тое, што людзі ўжывалі чабор толькі як вось нейкі такі напоі, то не. У сярэднія века, у такой сярэднія, як это правильно сказаць, сярэднія стагоддзі Еўропы было модна рабіць падушкі для сна з гэтай траўкі. Начынялі вось гэту падушку не толькі пёр'ямі птушак, але і самой гэтай сухой раслінай. І лічылася, што гэта дапамагае заснуць гэта а яшчэ ні аднога дурнога сна чалавек не пабачыць. Менавіта, напэўна, з-за гэтага вось гэты сухі чабор, ён і перайшоў у пахавальныя абрады таго часу, бо шмат гэтай траўкі клалі ў труны да нябожчыкаў, нават кажуць, што паміж вось дрэвам труны і тканіны, калі гэта паміраў заможны чалавек, рабілі такую пласлойку вось гэтай сухога чабора. Вось. Але гэта асноўныя такія збольшага звесткі, а ўсё ж такі мы каталіцкае радыё, трэба штосьці сказаць хрысціянскага пра гэту расліну. Таму, увага, у хрысціянскай традыцыі чабор традыцыйна лічыцца раслінай, прысвечанай Маці Божай. У народзе замацавалася за гэтай траўкай назва багародская трава. І гэта не проста так. Чабор заўжды сімвалізаваў сціпласць. Гэта досыць такая устойлівая палявая кветка. Яна здольная расці на камяністых глебах, якія асацыююцца часам з пакорай, з чысцінёй. І яна вось закон таго, што яна такая простая, лічыцца, што яна ахвяравана Божай любоўю і Божым такім дабраслаўленнем. Ды яшчэ калі далучыць да яе такой непрыцязальнасці, далучыць яшчэ і лекавыя вось уласцівасці, то сапраўды гэта нейкі такі падарунак да нас. Чаму яшчэ багародская трава? Гэта адна з назваў чабора, але існуе такая версія, і яна, дарэчы, сцверджана вось навукоўцамі, што вельмі шырока сушылі чабор, і ён яшчэ квітнее ў жніўні, вось непасрэдна да дня ў небаўзяцці на свяцейшай паны, да зельніцы. Асабліва, касцёлы, напэўна, трошкі менш, а вось цэрквы так. Калі выстаўляюць галоўную ікону, так, робяць такі алтарык з іконай, якая ўвасабляе, які сёння дзень, якое сёння свята. І вось вакол гэтай іконы праваслаўныя нашыя браты, яны робяць такую, як гірлянду.
Дык вось найчасцей за ўсё гэта быў чабор плюс іншы нейкія кветкі. Адсюды і пайшло, што гэта вось багародская траўка. Гэта такое першае, а другое, ладан у вёсках было не дастаць. Не тое, што раней, а мне падаецца, нават зараз часам ёсць пытаннячкі. І вось гэтую духмяную траўку карысталі замест ладану. Я пра такое, дарэчы, чула. Вось што акурівалі не толькі ладанам, але і чабор карысталі з гэтай вось нагоды. Калі мы кажам яшчэ пра назвы, то чабор гэта нашае такое беларускае, роднае, а вось чаму цімус. Я пачала так паглыбляцца, цікавіцца, і тут таксама мне было крыху такое нейкае здзіўленне, бо лацінскія назвы раслін гэта заўжды нейкі пераклад нейкага дзеяслова. То бок, што рабіла расліна там чалавеку, вось адсюль пайшла назва. Напрыклад, там нарцыс, гэта производнае такое, так, ад дзеяслова наркао, засыпаць, ось адурманіваць. Адсюль мы, дарэчы, і аднакарэннае слово наркоз маем, нарцыс і наркоз, гэта з аднім каранём слова, так? А вось цікавостка цімус. Пачала вось шукаць, і тут ёсць 3 версіі, я, напэўна, агучу кожную з іх. Па-першае, цімус гэта значыць сіла і мужнасць. Не ў сэнсе, па-руску кажу, мужественнасць, а ў сэнсе мужнасць. Гэта першы пераклад. Другі пераклад, другая такая версія, што цімус часам перакладаецца як дух, нават не як дух, а як вось дыханне жыцця. Вось калі там удыхаеш нешта, і вось гэта вось жыццё, да, ты дыхаеш паветрам, гэта менавіта ў сэнсе цімус. Ты напаўняешся не толькі паветрам, але і жыццём. Вось, магчыма, ад гэтага мы маем назву. Ну і трэцяе, ціміама. Гэта вызначаецца духмянасць фіміама. То есть, вось гэта араматычнасць, якую мы чуем, да, вось мы заходзім толькі ў касцёл і кажам, як араматычна, як пахне. З кадзілам ужо хадзілі, напрыклад, на там папярэднія імшы. То есть, вось мы, тое, што мы вось адчуваем, водар памяшкання плюс благавонне гэтых вось, то гэта есть ціміама. І, магчыма, ад гэтага мы маем назву чабора па-лацінску цімус. Вось. Калі мы ўжо кранулі латынь, ды яшчэ старажытныя часы, вось вылецела так крыху з галавы сказаць, што чабор часам яшчэ называюць расліны слязамі Елены Траянскай. Бо кажуць, калі яна ўжо там все зразумела, што вось там пройгрыш будзе, што яна так горка плакала, што з яе слёзак вось прараслі гэтыя кветкі. Ёсць такая старажытная легенда. Але, зноў ж такі, вяртаюсь да легенды пра кветку, маем і нават некалькі хрысціянскіх легенд пра чабор. Першая з іх распавядае нам непасрэдна пра тое, што Маці Божая, калі нараджала вось маленькага Езуса, там была сена, і вось непасрэдна гэтая травішка была ў сене, у пакосе ў гэтым, вось, і менавіта вось дзякуючы таму, што гэтая раслінка першая нібыта так прыняла маленькага гэтага хлопчыка Езуса, яна мае такія гаючыя ўласцівасці і такі незабыўны сапраўды водар. Гэта першая легенда, а другая легенда, якую я вам хочу так распавесці, яна распавядае пра тое, што Бог стварыў зямлю, палі лясы, і вось асабліва ён цікавіўся лясамі, і стварыў лес, і пабачыў ён, Божа, як жа ўсё тут прыгожа, як ўсё там прыкна, і каб крыху неяк так, занадта ўжо прыгожа. Ён, каб гэта так неяк ураўнаважыць, прыдумывае вось гэтую горкую траву, чабор. І вось мы маем такі прыгожы лес і з крыху такой горкай ноткай. Вось так, як парфумер пан Бог дадаў штосьці нашаму уласнаму беларускаму лесу. Казаць, як чабор выглядае, дзе расце, напэўна, гэта будзе ўжо пустое, бо ўсе мы гэтую расліну ведаем, шмат сабіралі, шмат атрымоўвалі ад яе некую асалоду, да? Адзінае, што адзначу, чабор вельмі добра прыстасоўваецца да ўсялякіх умоў. Гэта першае. Другое, ён
такі добраўстойлівы да холаду, да засухі, да сонца, вельмі любіць пясчаныя глебы і, канешне, вось перавага за сонечнымі умовамі, так, гэта пра гэтую раслінку. Чабор цудоўны меданос. І як мы ўжо все ведаем, што мёд трывае вось таксама лекавыя такія ўласцівасці той расліны, з якой сабралі гэты мёдзік пчолкі. Чабор актыўна карыстаецца і будзе карыстацца, напэўна, у парфумерыі. Таксама ён шырока ўжываецца ў кулінарыі як прыпраўка. Ну, што казаць пра гарбату? Гэта амаль што святое ў нас усіх, хто не піў гарбаты з чабарком. Ну, усе. Цікава тое, што у Эстоніі гэту расліну ўвогуле завуць песчаны чай. Вось так, песчаная гарбата. Іншага назвы, кажуць, чабор у Эстонії амаль што не мае. Таму вось гэтая гарбата шырока нам усім вядомая, яна сапраўды вельмі-вельмі лекавая. Цікава тое, што да Першай сусветнай вайны самыя распаўсюджаныя сродкі дэзінфекцыі яны вырабляліся менавіта з чабора. Вось такая ёсць цікавостачка. Шырока ён вядомы не толькі тут, але яшчэ і ў Европе. І, дарэчы, 3 чэрвеня святкуецца дзень вось гэтай расліны, дзень чабора, такое нават ёсць. Гэты дзень прысвечаны духмянай і гаючай расліне. Як святкуюць, дарэчы, я нават не ведаю, усе хадзілі там з нейкімі букетикамі. Гэта такая для мяне была цікавостка, пабачыла гэтай фотаздымкі. Ну, вырашыла пакуль што не карыстаць. Пра сімвалізм чабора. Ён шырока быў вядомы са старажытнасці. Канешне, мы можам пабачыць гэтую расліну на ўсялякіх выявах, асабліва гэта эпоха адраджэння, карціны італьянскіх майстраў усялякіх, там, напрыклад, Сандра Боттичеллі, так? І чабор заўжды сімвалізаваў каханне, вернасць, такую жаночую прывабнасць. Трэба сказаць пра Шекспіра і яго п'есу «Сон у летнюю ноч». Так, там таксама ёсць пагорак парослы чаборам. Вось шмат антычных там матываў шырока карыстаецца, дзе успаміналі чабор. Ну і, канешне, чабор быў адной з такой першых раслін, якую карысталі батанікі, нават неправільна казала, майстры батанічнага малюнка. Вось так, ёсць такі жанр. Ён зараз знік, бо мы маем фотаздымкі, а тады я ўжо шмат пра гэта распавядала ў папярэдніх праграмах. Малявалі расліну з такой дакладнасцю, каб чалавек, у якой бы краіне ён не знаходзіўся, узяў даведнік, паглядзеў, казаў: ага, зразумела, гэта яна. Каб не было ніякай блытаніны. Так вось чабор адзін з першых, які пачалі маляваць. Шмат мы ведаем і паэтычных радкаў пра чабор. І вось я нават так думала, можа і скончыць праграму такімі нейкімі паэтычнымі радкамі. Там пахне чабор, да? Усе мы іх ведаем. Лёгкія крокі па вузкай сцяжынцы, дзеўчына ў белай іскрыстай хусцінцы, быццам абсыпана промнямі зор. Пахне чабор, пахне чабор. Гэтыя радкі, напэўна, гэта, ведаеце, як прапіска ў сэрцы для кожнага чалавека, які паходзіць з Беларусі. Ну, гэта маё меркаванне такое. І хтосьці думае, што, напэўна, я ўжо буду спыняцца, але не. Ведаю яшчэ адну вельмі цікавую гісторыю пра чабор. Яна, канешне, прыйшла да нас з Нямецчыны. Вельмі хачу яе вам распавесці. Дык вось, нямецкі горад Бамберг. Гэта горад, ён і зараз існуе, ён ахоўваецца ЮНЕСКО, ён вельмі добра захаваўся. Яго называюць нямецкім Рымам, часам нямецкай Венецыяй, бо там шмат рэчак, і вось людзі сяліліся, і горад рос менавіта на этих рэчках. Немавернай красоты вось гэтай фотаздымкі. Дык вось, месца дзеяння, гэта нямецкі горад Бамберг. Дык вось, там 3 сакавіка кожнага года маленькія дзяўчынкі, найчасцей за ўсё тыя, якія былі ўжо да першай камуніі, ідуць у гэты сабор і іх галовы ўпрыгожваюць вяночкі менавіта сухога чабору. Ідуць яны да магілы святой каралевы Кунігунды, якая з'яўляецца апякункай вось гэтага горада. У чым цікавостачка? Гісторыя гэта пачынаецца вельмі далёка.
гэта вось традыцыя існуе і зараз. Мы паедзем з вами прыкладна ў 11 стагоддзя. Там быў такі кароль Генрых II, а вось гэтая святая Кунігунда – гэта яго жонка. Шлюб іх быў дамоўны. Як дамоўны у сэнсе таго, што дамовіліся бацькі, гэта там геапалітыка, зразумела, так, пры ніякае каханне размовы і не шло. Але маладыя закахаліся адзін у аднаго, і гэта было сапраўднае вялікае каханне у абодвух на ўсё жыццё. І Генрых так моцна кахаў Кунігунду, што арганізаваў для яе асобную каранацыю. Гэтага практычна у тыя часы не тое, што не рабілі. Гэта былі вельмі рэдкія выпадкі. А ён пышна, прыгожа вось арганізуе гэтую каранацыю для сваёй жонкі. Ён каранаваўся асобна, каб вы разумелі. Яна не падзяляла з ім гэтае свята, яна каранавалася асобна. Ён уводзіў яе ось у гэты свет як сваю каралеву. І, канешне, тады б ніхто увагуле падумаць не мог, што такое можна зрабіць. Гэта было дзіва дзіўнае. Але мне падаецца, што тыя людзі, якія тады дзівіліся з гэтай каранацыі, здзівіліся б яшчэ больш, каб даведаліся, што праз некалькі літаральна стагоддзяў гэтую дзяўчыну, жанчыну каталіцкі касцёл будзе кананізаваць і прызнае яе святой. Дык вось. Они ашлюбаваліся, яму 26, ёй 19. Гэта была вялікая любоў. Вось ён вельмі любіў сваю жонку, вельмі. Сучаснікі казалі, што яна была не надта адукаваная, але лічылі яе вельмі разумнай, вельмі спакойнай і вельмі разважлівай жанчынай. Дакладна, як яна выглядала, мы не ведаем, але ёсць фрэскі, і з гэтай фрэскі напісана вось такая карціна. Можна яе пабачыць, я спампавала, як выглядае гэта Кунігунда люксембургская, святая. І пачалі яны ўжо рыхтавацца да гэтай каранацыі, абралі месяц, гэта будзе чэрвень. Вось, і яна кажа, ведаеш, ужо вось чабор моя любімая траўка. І гэтая траўка, яна мне так нагадвае на свяцейшую панну, яе ж завуць Богородичнай. Хачу ісці да каранацыі ў вяночку з гэтай траўкі з чабора. Ён яе вельмі кахаў, але кажа, паслухай, дарагая, мы ж не такі ўжо там бедныя людзі, мы досыць багатыя, можам дазволіць себе штосьці іншае себе упрыгожыць, так? Апрэч вяночка з гэтай траўкі. І ён замаўляе для сваёй каралевы карону. Карону, якая выглядае як вянок. І дзіва дзіўнае, што карона гэта была зроблена з золата і вельмі багата аздоблена там цэлы россып каштоўных камней. Гэта аметысты, гранаты, тапазы, жэмчуг, изумруды. Але яна колерам нагадвае сапраўды вось гэты чабор. Яна такая, можна казаць, ружовая. І вось гэтая жанчына шла да каранацыі у вяночку, які сімвалізаваў чабор, і яна шла да каранацыі у ружовай кароне. Вось такая цікавостка. Я спампавала, можна пабачыць, як яна выглядае, бо яна вельмі добра захавалася, ніякія там камні з яе не забіралі, нічога. Яна вельмі каштоўная і сапраўды прыгожа ружовая. Але цікава тое, што яна стала каралевай. Па тых часах жанчыны, яны павінны былі, як кажуць, ведаць сваё месца, але гэта не пра нашу галоўную гераіню. Яна суправаджала мужа ў паездках. Яна мела сваё такое вось слова, так? Яна часам ездзіла нават з ім у ваенныя паходы. Яна удзельнічала ў каралеўскіх парадах. І калі ён надоўга ад'язджаў, то пакідаў заўжды рэгентам жонку. Пачалі казаць, што ж ты робіш? Каб больш не было такіх размоў, ён зацвердзіў консорс регні, то значыць раўнапраўная суправіцельніца. Гэта было дзіўна яшчэ большае, чым каранацыя вось па тых часах.
Яна славілася, як я ўжо казала, разважлівасцю, спакоем, такой спагадай да людзей, была вельмі эмпатычнай. Яна ахвяравала ўсё жыццё вельмі вялікія грошы на дабрачыннасць. Яна будавала не толькі цэрквы, так, як тады, як кажуць, было модна, да? Але яна вельмі парадкавала сам горад, масіла вуліцы, то бок як такая гаспадыня падыходзіла. Але, як заўсёды, у такіх гарманічных адносінах ёсць вось ложачка дзёгцю. І у гэтай пары не было дзетак. Як яны там не спрабавалі, як што там не атрымоўвалася. Казалі, што гэта менавіта з-за караля, бо ён хварэў на мочекаменную хваробу, і яна яго ў магілу той звяла, вось і таму ён быў бясплодным. Магчыма, гэта так, але каханне іх было настолькі яркая, настолькі прыгожая, што гэтай гісторыі, не ведаю, у караля не было ніводнай фаварыткі. Ніколі. Вось. І цікава тое, што калі праз 10, калі не памятаюся, 12 гадоў пасля іх шлюбу, вось гэты баварскі герцаг, ён становіцца нікім іншым, як імператарам свяшчэннай рымскай імперыі. То бок яны яшчэ больш узвышаюцца. І, напэўна, вось гэты новы такі статус, ён бы і патрабаваў і фаварыткі, і наследніка, і гэтак далей. Але наш Генрых II, бачачы вось гэты відавочны факт, што жонкай, напэўна, іх дзетак не будзе, ён моліцца і кажа: пане, я прыймаю вось тваё такое рашэнне, дзетак у нас не будзе, што ж рабіць, буду займацца жонкай і дзяржаўнымі справамі. І нібыта вось яны так выдыхаюць. Але як нагад такі, вось як успамін пра гэта яго рашэнне, пра тое, што ён вось прыняў гэта. Як кароль, дарэчы, на ім і скончылася потым дынастыя. Нават так. Яны з жонкай арганізуюць, заснуюць бамберскую епархію. Шлюб іх быў вельмі прыгожы. Калі паглядзець на карціну, зараз ёсць сумесны фотаздымкі, а іх нават малявалі побач. Я спампавала адну з карцін, вось яны стаяць побач адзін аднаго, нібыта фотаздымак. Неразлучна, так вельмі прыгожа. Неўзабаве прыходзіць той час, яму 51, ён памірае. Яна перажыла гэта вельмі цяжка. Скончыўся род, скончылася дынастыя, такіх прамых нашчадкаў няма, і падалося б, яна магла захапіцца за ўладу, гэтай Кунігунда. Яна б магла нейкіх пляменнікаў падцягнуць да ўлады, так, неяк там прасоўваць кагосьці. Але яна кажа, што нам трэба абраць кагосьці іншага, хто зараз будзе новым імператарам, хто працягне справу майго мужа. Ось, а пакуль мы яго будзем абіраць, я буду рэгентам. Пасля таго, як абралі новага кандыдата, гэта Конрад II, калі я не памыляюсь, стаў імператарам, вось яна вельмі добраахвотна і вельмі спакойна перадала яму ўладу. Вельмі проста. Адышла ад усіх спраў. Гэта было вялікае выпрабаванне для яе. Жанчына, якую па-свецкі, яна была на самай вышыні. Яна была не тое, што каранавана, а гэта выключны выпадак у гісторыі амаль што. Яна была яшчэ і каралевай рымскай імперыі, так? Яна была любімай і каханай, і ўсё гэта страціла, амаль што ў адзін момант. Праз выпрабаванне яна прайшла таксама вельмі прыгожа. Яна сказала, што ж, жыццё працягваецца. Я хачу пайсці ў манастыр. І ні для нікога вось з іх асяроддзя гэта не было дзіўна. Все кажуць, так, мы так і думалі, што, напэўна, ты вось абярэш такі путь, такі шлях, але не з-за таго, што тебе трэба кудысьці дзецца, а што гэта вось будзе тваё уласнае такое выбар такі сэрца. І яна ідзе ў манастыр, манастыр Бенедиктак, які яна, дарэчы, сама і заснавала калісьці. Заснавала яна шмат чаго, і манастыроў, і цэркву, і касцёлаў. Але калісьці яна хварэла і заснавала вось менавіта гэты манастыр як такую падзяку ад збаўлення ад хваробы.
І кажа, калі тады я хварэла, я так прасіла вось аздараўлення, атрымала яго, то зараз няхай менавіта гэты манастыр, дзе вось працуюць бенедыктынкі, будзе маім новым ацаленнем. І яна ідзе туды. Манастыр гэты, дарэчы, захаваўся, гэта Германія, горад Кассель. Я спампавала, можна пабачыць, як ён выглядае. Прыходзіць яна ў манастыр, все чакаюць, што будзе штосьці такое, вах, прыйшла ж каралева. Але яна вядзе вельмі просты вобраз жыцця, яна адзявае самую простую такую адзежу, адзенне, яна вельмі ахвотна даглядае хворых, клапоціцца па ўсялякіх там справах. І тое, што ўвагуле ўсіх здзівіла, яна вельмі шмат фізічна працуе, а ей амаль што ўжо 50. Жанчына, якая не мела клопату працаваць фізічна, закасвае, кажуць, рукава і пайшла ў паля. Бо яна прымае устаў манастыра. У памяці народа яна засталася как вельмі добрая, как справядлівая, как такая дбайная кіраўніца. І цікава, што ўсе кажуць, яна была вось такой сапраўднай хрысціянкай. Памірае Кунігунда ў 53 гады. Праз гадоў 200 папа Інакенцій III прылічвае яе да ліку святых. Яна становіцца вельмі папулярнай. Цікава тое, што, магчыма, яе не прылічылі да ліку святых, але людзі нават пасля яе смерці лічылі яе такой заступніцай, вось менавіта і Люксембурга, і Бамберга, так? І яны самі пачалі вось яе ушаноўваць. Ну, папа рымскі толькі ўжо згадзіўся з іх рашэннем. Вось. І яна становіцца вельмі папулярнай святой. Цікавы такі яшчэ момант, яна ж ўжо адышла да пана, калі была манахіняй, і яе павінны былі пахаваць у манастыры. Але яе хаваюць у галоўным саборы Бамберга побач з мужам. І іх амаль што адна магіла на дваіх, таксама спампавала, як гэта выглядае, ну просто, прабачце, як некая валентинка. Побач нібыта спяць на ложку. Нават людзі не мелі нічога супраць, але па тых часах па правілах павінна былі ее пахаваць у манастыры. Але яны кажуць, яна павінна быць побач са сваім мужам. Кунігунда пасля сваёй смерці, ужо калі пачаўся працэс кананізацыі, яна проста абрастае нейкімі легендамі. Легенды былі такія, што нібыта яна дала такі абет цноты яшчэ да таго, як абрала шлюб, і яны сапраўды жылі ўсё жыццё менавіта з гэтага абету такім белым шлюбам з мужам. Не ведаю, ці праўда, ці не, мяне там не было, але гісторыкі кажуць, што гэта больш такі момант, каб хутчэй спрыяць кананізацыі. Гэта першае. Але ёсць і яшчэ адна гісторыя, якая ўвагуле, не тое, што цікава, а некая такая легендарная легенда. Яе калісьці абвінавацівалі ў тым, што пакуль муж там па паходах ходзіць нейкіх ваенных, што яна яму здрадзіла, што была нявернай жонкай. Вось, каб даказаць, што яна верная жонка, накалілі па адной версіі лемеш, гэта рэжучая частка плуга, па іншай версіі гэта былі гарачыя вуглі. Усё рассыпалі, яна прайшла, ніякіх апёкаў, тым самым даказала сваю і цнанлітвасць, і вось такую правасуддзе звяршылася. Не ведаю, на мой погляд, крыху непраўдападобны сюжэт, але ён вельмі папулярны ў сярэднявечным жывапісе. Я нават спампавала фрэскі ў саборах. Нам вельмі маляўніша выяўляюць, як жа гэта было. І вось гэтае выпрабаванне святой Кунігунды. Можна гэта ўсё пабачыць. Вельмі гэтая легенда была такая распаўсюджаная. І, пэўна, жыццё б гэтай Кунігунды скончылась, яна стала святой, стала апекавацца горадам. Але, ведаеце, нават сучаснасць мае пра яе адну легенду. Яна ж апякунка, яна ж ахоўвае горад. Дык вось, легенда гэта з апошніх часоў. Другая сусветная вайна. Кажуць, што менавіта вось іх каралева, іх святая Кунігунда, яна выратавала горад ад бамбёжак. Гэта красавік 45-го года. Амерыканцы пачынаюць бамбіць. Людзі чуюць вось гэты віск самалётаў, вось гэты гук, тое, што яны лятуць. І шмат хто казаў, што пра сабе маліліся. Хтосьці быў на той момант у касцёле.
Але ўсе яны звярталіся да святой, казалі, ты ж столькі стагоддзяў апекавалася горадам, як жа сёння? І вось лічыцца, што менавіта Кунігунда накрыла Бамберскі сабор сваім плашчом. А плашч гэты быў зроблены з вялікага туману. Настолькі вялікі, што не бачна было ўвагуле нічога. Не толькі сабор, ад сабора ўсё пайшло гэты туман далей. Вось ён расцягваўся па горадзе. І дзякуючы гэтаму вось плашчу з туманам не дасягнулі бомбы ніводнай пазначанай цэлі. Горад бамбілі, сапраўды бамбілі, скідвалі бомбы. Але з-за таго, што туман, ніводная бомба не трапіла ў цэль, вось дакладна метка. Ні горад, ні сабор не пацярпелі. Можна сказаць, што гэта таксама некая такая прыгожая легенда. Магчыма. Але я пакідаю яе на вашае меркаванне. Ці легенда гэта была? Цікава, што і ў нашы дні святая Кунігунда лічыцца заступніцай цяжарных жанчын і дзетак, асабліва тых, якія вельмі часта хварэюць. Яе карона, якую яна калісьці хацела зрабіць сабе з вельмі простай багародзічнай траўкі, апынулася, што яна была з каштоўных камянёў. Вось гэтая карона святой Кунігунды, яна захоўвалася ў саборы ў Бамбергу. Захоўвалася у саборы карона. Да? Захоўвалася каля 800 гадоў. І толькі ў 1805 годзе яна пераехала ў Мюнхенскую скарбніцу. Там па пэўных палітычных пытаннях. Але мне падаецца, гэта так цікава, так міла, што вось такая некая любоў да такой нам проста вельмі звычайнай такой беларускай траўкі, так, што такая ж дзесьці траўка расла і расце ў Германіі, у тагачаснай і сучаснай. Яна так была упадабана гэтай дзяўчынай, а потым каралевай, а потым нават яшчэ і святой. А жанчына, якая казала, хачу сабе не карону, а хачу вянок з сабора, як у Маці Божай. Вось некая такая легенда і такая вось гісторыя пра нам, звычайны чабор. Спадзяюся, было цікава. Трэба ўзяць з сабой чабор у касцёл на зельніцу, асвеціць его, так, і карыстацца ў гарбатку. Гэта, напэўна, у гэтым годзе будзе больш сэнсоўна для нас усіх, вось ведаючы гэтую гісторыю. А я з вамі развітваюся. Вось, з Богам! Легенда пра кветку. Аўтарская праграма фларыста Анастасіі Аўдзевіч.